Паводле ацэнак спецыялістаў, поласць рота з'яўляецца адным з асноўных паказчыкаў агульнага здароўя чалавека. Сёння статыстыка несуцяшальная. 98% усяго насельніцтва свету пакутуюць ад захворванняў гэтай часткі арганізму чалавека. Брэсцкая вобласць тут не выключэнне. Карыес і парадантоз – самыя распаўсюджаныя праблемы. К 3 годам распространенность кариеса – это уже 30%, а к более зрелому возрасту, то есть к совершеннолетию, это уже 70-80%. А когда человек уже взрослый, то, в принципе, 99,9, 99,5% имеется у взрослого населения заболевание кариесом. Стаматолагі не стамляюцца паўтараць: каб прадухіліць захворванне, неабходна прытрымлівацца асноўных практычных прынцыпаў прафілактыкі. Гігіена поласці рота і кантроль за зубным налётам, правільнае харчаванне і выкарыстанне фтарыдаў. Пры гэтым важна пачынаць з самага ранняга ўзросту. Хотелось мне отметить первичную профилактику, когда у детей с момента прорезывания зубов она должна уже присутствовать. И все считают, что ребенок сам должен чистить зубы. Но на самом деле дети, они не могут сами себе ухаживать за зубами. Поэтому это дело родителей, чтобы они сами чистили им зубы вплоть до 10 лет, если хотят, чтобы у детей были здоровые зубы. У філіяле нумар 1 Брэсцкая дзіцячая паліклініка дэфіцыту з пацыентамі няма. Тут аказваюць дапамогу 75 тысячам дзяцей і падлеткаў Брэста амаль ад самага нараджэння і да паўналецця. Захворванне поласці рота тут сапраўды надзённая праблема для дзіцячага насельніцтва. На сегодняшний день это достаточно часто встречающаяся проблема. Кариес, осложнение кариеса, заболевания периодонта, слизистой оболочки, ну и, так скажем, нарушение прикуса в детском возрасте. Поэтому дети достаточно часто обращаются. Согласно нашей национальной программе профилактики кариеса и болезни периодонта, которая, в общем-то, у нас была принята в 2017 году, вот, основными причинами, основными приоритетными направлениями является это правильная гигиена полости рта, вот, рациональное питание и употребление фторидов как местно, так и системно. Наведваць стаматолага патрэбна не менш аднаго раза на год. Тады пацыенту своечасова будзе назначана неабходная прафілактыка і лячэнне. Карыес на ранніх стадыях лечыцца бязбольна і найбольш эфектыўна. У той час як у запушчаных выпадках зуб нярэдка даводзіцца выдаляць. Анастасія Цыкун, Юрый Плінта, тэлерадыёкампанія «Брэст».